Станіслаў Шумскі ў бітвах і вязніцах. 8-я частка. Калі я пачынаў чытаць вам гэтую кнігу, я нават не ўяўляў, што яе назва, напісаная 200 гадоў таму, стане актуальнай сёння. Тады і тэма прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі яшчэ не выйшла на першы план. Панавала тэма каранавірусу, і адзін з сэнсаў свайго чытання я бачыў у тым, каб даць вам на карантыне іншую рэальнасць і каб жыццё выглядала не так аднамерна, а набыло аб'ёмнасць. Але вось адбылася гарадзенская правакацыя, у выніку якой арыштавалі блогера Ціханаўскага. Пасля трапілі ў вязніцу прэтэндэнту кандыдаты Бабарыка з сынам. Загрымелі на суткі дзясяткі мірных пратэстоўцаў, пачаліся міліцэйскія бясчынствы, а дыскусіі ў Фэйсбуку часцяком нагадваюць цытаты з Шумскага. Напрыклад, пра тое, як мусяць рабіцца рэвалюцыі, асэнсавана ці на злом галавы. Забягаючы наперад, скажу, што наша сённяшняя рэальнасць і сам дух часу ўзялі курс на сустрэчу з беларускай рэальнасцю і духам 200-гадовай даўніны. І чым далей, тым гэтае збліжэнне будзе ўсё больш і больш відавочным. А пакуль тое не магу абмінуць апошняга эпізоду напалеонаўскай усходняй кампаніі, дзе на мосце праз Бярэзіну Шумскі зрабіў адзін з галоўных учынкаў у сваім жыцці. У літаральным сэнсе учыніў подзвіг. Князь Басана быў шэфам тылу кампаніі Напалеона і стала знаходзіўся ў Вільні. На той час ён цалкам страціў сувязь з нашай арміяй, якая вярталася з Масквы. Басана перажываў за Цэзара і паслаў да нас Мікалая Абрамовіча са свайго штабу. Дарога, як і місія, была небяспечная. Пераапрануты па-сялянску Абрамовіч ішоў ад вёскі да вёскі, шчасліва абмінуўшы маскоўскія старожы і абозы. Ён быў схоплены стралкамі гвардыі Напалеона ўжо на нашым баку, як падазраваны, бо меў схаваныя пад сярмягай пісталеты. Адбылося гэта падчас пабудовы моста. Абрамовіча гналі як халопа, без ніякай пашаны, хоць ён і казаў, што мае дэпэшы для Цэзара. І так яго вялі да галоўнага абозу, пакуль ён не пазнаў мяне, які стаяў недалёка ад моста. Ён папрасіў, каб я адвёў яго да Цэзара, бо нікому іншаму дэпэшы ён не аддасць. Я зараз жа вызваліў яго з-пад апекі стралкоў і, так як ён быў у сялянскай вопратцы, прадставіў яго Напалеону, які пільнаваў будаўніцтва. Цэзар прыняў яго міла і атрымаў з-пад лапцяў належныя паперы, а Абрамовіча за яго місію узнагародзіў крыжам ганаровага легіёну. Але перш чым перайсці да Бярэзіны, я распавяду яшчэ адну гісторыйку, што здарылася перад той пераправай. Я ўвесь час быў пры галоўнай стаўцы ў табары з гвардзейцамі, дзяліў з імі супольную бяду, голад і мароз, часта спаў пры вогнішчы, смажыўся адным бокам і мёрзнуў другім. І так аднойчы, седзячы задуменны пры біваку ў студзёнцы, я заўважыў Антона Гарэцкага, паэта, які ехаў каламашкай на пару коней. Ён быў ад'ютантам пры генерале Мяльжынскім, якога паранілі пад Таруцінам, а таму службы не меў, бо генерала везлі ў павозцы. Будучы свабодным ад абавязкаў, едучы каламашкай, Гарэцкі разам з іншымі марадэрамі з'язджаў на бок дарогі ў пошуку харчавання для коней і для сябе. Пазнаўшы мяне, ён спытаў, як маё жыццё. Кажу, сяк так, але галодны, бо кароль, які страціў пад Таруцінам экіпажы, нас болей не карміў і сам еў у Цэзара. Гарэцкі кажа,
Я маю дзежку масла, якую сёння нарабаваў, і трохі недапечанага хлеба. Мне ўдалося выхапіць яго з печкі, куды яго толькі ўсадзілі. Ён яшчэ як гарачая каша, спакаваны ў скрыню. Ведаеш што? Давай дзяліцца, чым Бог паслаў. А паколькі мы абодва не маем абавязкаў, паехалі разам на маёй каламажцы да Вільні. Калі мы апляталі тую гарачую рошчыну з маслам, я заўважыў майго машталяра талочку з 2 знясіленымі канягамі. Яны цягнулі рэчы ўжо не на каламажцы, а ў клунках, каб хутчэй уцякаць ад казакаў, якія паўсюль рабілі на нас напады. Са слязьмі радасці мы віталіся з талочкам, які, трохі супакоіўшыся, сказаў мне: «А няхай яго д'яблы, таго пана капітана Гарэцкага, нацярпеўся я бяды з ягонымі пакункамі, коней загнаў, асабліва з адным пакункам бяда, такі цяжкі, што ледзьве падняць можна, а ён казаў, што гэта бялізна». «Што за пакункі?» – гукнуў Антон, якога талочка не ведаў. Я распавёў яму пра просьбы Юзафа Гарэцкага, і ён сказаў: «А паглядзім, што там ёсць». Абодва гэтыя пакункі былі, як звычайна, збітыя з дошак, абвязаныя і апячатаныя. Тэма марадэрства ў напалеонаўскім паходзе не давала шумскаму спакою ні тады, ні пасля. Часам у мяне складваецца ўражанне, што ён глядзеў на гэтую справу сучаснымі вачыма. То бок нехта крадзе, рабуе, адбірае чужое, а сорамна робіцца табе. Мне нават здаецца, што гэта вельмі беларуская рыса. Хоць сучаснікі шумскага ставіліся да гэтага занятку лягчэй. Маўляў, на вайне, як на вайне. Аддзёршы пячаткі, адбіўшы века лягчэйшай скрыні, мы са здзіўленнем пабачылі найпрыгажэйшую разнастайнага гатунку макарону. Яна была ў форме дымных семак, зорачак, паўмесяцаў і ўрэшце тоўстая і цяжкая, звычайная. Юзаф Гарэцкі быў, апроч іншага, вялікім гастраномам. «Дай яму, Божа, здароўя», – сказаў Антон, – «будзе чым сілкавацца пры масле». Пад'еўшы, мы прыступілі да другога цяжкога пакунку. Але калі першы нас уразіў, другі і ўразіў, і разгневаў, асабліва Антона, бо ў тым пакунку, які меў, прынамсі, локаць у квадраце аб'ёму, былі 4 надзвычай багатыя абразы у рамах з чыстага золата, аздобленых брыльянтамі, сапфірамі, рубінамі, смарагдамі і ладнымі пярлінамі. Гэта былі выявы Божай Маці, Міколы і іншых святых, нарабаваныя ці ў царкве, ці, можа быць, у спальных пакоях магнатаў, якія мелі звычай трымаць такія абразы на покуці. Кожны такі абраз, напэўна, можна было ацаніць на 5 ці 6 тысяч дукатаў. Разгневаны Антон сказаў, што французы рабуюць, тут нічога новага, але паляку пускацца на такое лайдацтва недаравальна, гэта ганьба. Бяру цябе, Станіславе, за сведку, што як толькі прыедзем у Вільню, я зараз ахвярую гэта ўсё ў вострую браму, бо не хачу пэцкаць рукі гэтым нядобра здабытым багаццем. Не заўсёды, аднак, нашы праекты могуць быць даведзеныя да выніку, бо не мы кіруем акалічнасцямі, а яны намі. У той дзень, калі Напалеон пераходзіў па ўжо завершаным мосце, мы з Гарэцкім, ахопленыя Бог ведае якім гультайствам, адклалі наш паход на дзень. І як жа шкадавалі мы пра сваё спазненне, бо ў той дзень усё жывое рушыла на мост так, што крокаў за 500
ад моста. Гэта была суцэльная лавіна фургонаў, павозак, карет, кантэнерак і багажоў, так сціснутых адно пры адным, што пешшу нават да моста дабрацца было немагчыма, а трэба было чакаць чаргі, якая ішла так павольна, што за чвэрць гадзіны ледзьве на адзін крок пасоўвалася наперад. Тут заўважу, што з паўмільённай арміі вярталася назад нашмат меншая колькасць людзей, але ўсё адно лік ішоў на 100 і болей тысяч. Прычым гэта былі не толькі жаўнеры, але і мноства цывільных з забеспячэння арміі. Напрыклад, тэатральныя трупы, цэлыя аркестры ці згаданыя кантэнеркі, якія прадавалі вайскоўцам дадатковыя харчы, перадусім алкаголь. Кантэнерка мусіла быць замужам за жаўнерам і ў выпадку, калі ён гінуў, мусіла знайсці сабе іншага. Натуральна, у такіх дачыненнях нараджаліся дзеці, якія таксама гадаваліся пры арміі і бралі ўдзел у паходах. Пакінуўшы бівак о 7 раніцы, толькі каля палудня мы стаялі за 100 крокаў ад моста на беразе ракі і цягнуліся ўздоўж яе. У гэты момант мы пачулі жахлівую кананаду, што пасылала на нас град куляў і бомбаў, а ў дадатак казацкае «Гура!» і крыкі нападнікаў. Мы зразумелі, што калі будзем пільнавацца нашай каламашкі, мы можам патрапіць у няволю і пастанавілі ўжо пешшу прабірацца да моста, кінуўшы масла, макарону і багатыя абразы. А каб гэта ўсё не дасталася назад у маскоўскія рукі, Гарэцкі прапанаваў выкінуць у раку, што мы супольнымі сіламі і зрабілі. Але і без таго не было надзеі наблізіцца да моста, дзе перапалоханыя кананадай і крыкам казакаў тлумы ўсё мацней ціснуліся наперад, чым рабілі яшчэ большае замяшанне і заміналі ўсёй пераправе. Ні адзін знясілены жаўнер, ні адна кантэнерка з дзіцём, ні адзін конь, забітыя карцеччу або зусім аслабелыя, падалі ў гэтай сціснутай масе, якая, топчучы гэта ўсё як хваля на моры, падавалася то ўзад, то ўперад. Што ўжо казаць пра тых людзей, што енчылі пад нашымі нагамі. Мы бязлітасна тапталіся па іх, чулі іхнае дыханне або хапанне за ногі з мальбою пра літасць, якой ніякім чынам ніхто ім даць не мог. О, жудасныя і памятныя гэта былі хвілі. Узяўшыся з Гарэцкім пад рукі, каб падтрымліваць адзін аднаго, мы то сілай, то спрытам дабіваліся да мэты нашых жаданняў. Раптам трапна пушчаная маскалямі бомба запальвае мост. Новая трывога, новы страх. Некаторыя, хто страціў надзею, кідаюцца на крыгі, што густа плывуць па вадзе, і ў нетрах гэтай мярзотнай ракі знаходзяць сваю магілу. Мы ўжо не ведаем, што рабіць, калі за некалькі крокаў за намі я заўважаю барадатых сапёраў, якія марна гвалтам дабіваюцца да месца ратунку моста. Маладзенькі афіцэр, выпускнік політэхнічнай школы, пасля гібелі капітана вёў гэтую кампанію, такую збавенную для ўсіх, бо папраўлены мост даў бы магчымасці перайсці хоць бы пешым. Але ні ягоныя просьбы, ні крыкі не дзейнічалі на тых спалоханых людзей. «Пасоўвайся сюды!» – крыкнуў яму я. «Не магу!» «Як гэта не можаш? Загадай сваім сапёрам скрыжаваць багнеты. Заб'еце або параніце дзясятак людзей, але ўратуеце дзясяткі тысяч». Паслухаў мяне маладзён. Разагнаўшы штыхамі дзясятак асобаў, адкрыў сабе дарогу на мост. Пры ўваходзе на яго паставіў некалькі жаўнераў з багнетамі, а з рэштай кінуўся гасіць падпаленыя памосціны і папраўляць недапаленыя бэлькі. Такім чынам, ужо праз чвэрць гадзіны па мосце пайшоў рух. Зразумела, што мы, скарыстаўшыся маім прытомным загадам, зараз жа ўціснуліся паміж сапёраў і перайшлі мост першымі.
Там мы ўкленчылі і шчыра ўзнеслі ўдзячную малітву да Божай Маці. Далей мы рушылі ў бок Вільні. За студзёнкай у мястэчку Зэмбін размясціўся на ноч наш галоўны штаб. Ідучы вуліцай, у адным з дамоў мы пачулі польскую мову і увайшлі, просячы аб прытулку. Хата была перапоўненая, там сабраліся генералы Красінскі, Яўстах Сангушка, Касакоўскі, Дамінік Радзівіл і шмат іншых. Яны дазволілі нам пераначаваць і далі падмацунак. Назаўтра, калі мы збіраліся ў далейшы паход, Касакоўскі пабачыў, што я іду пехатой, і ахвяраваў мне аднаго з некалькіх коней, якіх меў з умовай, каб штодня на ноч аддаваў гэтага каня ягонаму ардынарцу, як сёння памятаю Чарняўскаму, улану з гвардыі Красінскага, каб той яго пільнаваў ад крадзяжу, як тое часта здаралася. І я штодня ехаў на тым кані, бласлаўляючы Касакоўскага. А ўжо ў Смаргонях я спаткаў свайго брата Юзафа з Вільні, які быў пасланы князем Басана з вялікай партыі валоў, сухароў і рысу для нашай арміі, якая цягнулася ў голадзе. Брата майго міла прыняў Цэзар і паклікаў яго да стала. Маючы назаўтра вярнуцца ў Вільню, брат абяцаў забраць мяне з сабой на сваіх санях. А каня, падзякаваўшы генералу, я аддаў Чарняўскаму, кажучы, што ўжо заўтра ён мне будзе непатрэбны, бо ад'язджаю ў Вільню. Але зацяты мазур, раззлаваны, што я яму нічога не даў на піва, кажа: «А чорт яго бяры, таго каня, ты на ім ездзіш, дык і пільнуй яго сабе». І не ўзяў каня, якога я ўсё ж каля іншых паставіў, і пайшоў. У Вільні я спаткаў генерала, які ў мяне пытаецца пра каня, які каштуе з 80 дукатаў. Адказваю, што аддаў яго Чарняўскаму і клічу яго ў сведкі. Але той нягоднік кажа, што ніколі таго каня на вочы не бачыў. Можна сабе ўявіць мой гнеў і сорам, але паколькі мы былі на маршы, я аплату таго доўгу генералу адклаў на пазнейшы час. Як атрымалася да 1818 году, калі пабачыў яго ў Вільні па ягоным вяртанні з-за мяжы. Зраблю невялікае адступленне з нагоды таго каня, бо пазней магу і не згадаць пра гэты хоць і малазначны факт. У 1818 годзе, як я казаў, вярнуўся Касакоўскі. Быў гэта чалавек добры, але надта драбязны. І калі каму зрабіў якуюсь паслугу, дык не раз, а 100 і 200 гатовы быў пра яе прыгадаць. Я ўжо і забыў пра каня генерала. Сам заўсёды працяты вайсковым духам, я любіў коней і меў аднаго ўласнага верхавога аб'езду. Ён быў надзвычай агністы і такі зухавы, што калі я яго сядлаў, дык за мной бегалі тлумы, каб падзівіцца з каня і ездака. Бо не хвалячыся, я не меў роўнага сабе і ніхто мне ў тым хлусні не закіне, бо яшчэ жывуць людзі, якія мне часта ўспамінаюць пра майго ваўчка, бо ён меў залатую ваўчатую поўсць. Іншая тады была моладзь, не такая, як сённяшняя, што толькі на дрожках дэманструе свае прывабнасці. У нас даўней кожны маладзён, які жыў у горадзе, меў па 2 і 3 верхавых коней. Часцяком на 20 ці 30 конях мы рабілі вандроўкі ў ваколіцах Вільні. Сёння, падобна, не кожны ўмее ездзіць конна. Але затое дзень і ноч гуляюць у прэферанса, піць у потай умеюць добра і іншымі жартамі марнуюць свой час.
Вось жа тады, калі генерал вярнуўся з-за мяжы, моладзь часта збіралася ў яго, бо яго любілі. Пэўнага дня Касакоўскі ўшчынае размовы, як ён шмат у сваім жыцці зрабіў дабра і як найчасцей злом адплочвалі яму за гэта. Успомніў пра Абрамовіча, калі той ішоў у войска, ён яму пазычыў прыгожыя пісталеты, а той іх страціў. А далей звярнуўся да мяне. Пане дабрадзею, а каштанчык то згінуў, а дужы быў конь і каштаваў мне 80 чырвоных залатых. Вось і рабі цяпер камусьці дабро. Пачуваюся вінаватым, хоць не зусім, адказаў я. Маю вялізарную ўдзячнасць да генерала за дапамогу, аказаную мне, і заўтра ж пашлю 80 дукатаў за каня. А я не патрабую грошай, пане дабрадзею. Мне конь патрэбны. От маеш ваўчка, ты мне яго аддай і будзем квіты. Ува мне ажно кроў скіпела. Я гэтага каня любіў так, што калі мне за яго 300 дукатаў прапаноўвалі, адмовіўся прадаваць, бо не мог зразумець, як расстацца з маім улюбёным дзіцёнкам. Аднак жа заўсёды маючы пачуццё гонару, хоць у гневе і смутку сэрца, я сказаў: генерал добра ведае, наколькі дарагі мне гэты конь, і што нават за 300 дукатаў я яго не прадаў. Але не хочучы адплаціць няўдзячнасцю, заўтра ж прышлю каня генералу. Генерал, прыстойны і шляхетны чалавек, быў расчулены. Узяў мяне за плечы і сказаў: ці ты напраўду мяркуеш, што я б яго прыняў? Я ж ведаю, што гэта віна Чарняўскага, які не ўзяў у свой час каня. Я, пане дабрадзею, толькі хацеў цябе выпрабаваць. Паглядзіце, панове, сказаў ён, звяртаючыся да ўсіх. Вось вам чалавек годны, вось вам чалавек. У наступную нядзелю я працягну чытанку, Шумскі пабавіцца дома ў Вільні і рушыць з арміяй далей. Там іх напаткае праблема, бадай не меншая за Бярэзінскую пераправу, і назва ёй абледзянелая Панарская гара. Хто хоць раз, калі выязджаў з Вільні ў бок Коўна, памятае, якая яна крутая. Сёння на вяршыні гэтай гары стаіць мемарыял цэнтральнай бітве паўстання 1831 году. А таксама ёсць невялікія могілкі, дзе пахаваная беларуская пісьменніца Зоська Верас. Нас чакае расповед поўны незвычайных паваротаў лёсу і інтрыг.